Як злодзею вясна скрала сэрца. Вясна. Яна была ранняя, парная, неспакойная. Вада шумела ў канавах, а кроў у венах. Раставалі купы бруднага снегу, нібыта ад п'янага дыхання вясны. Кроплі талага снегу гучна сыпаліся са стрэх наўкол дамоў. Вада мутнела ў лужынах, а думкі ў галаве. У той дзень праз залатую горку ў цэнтр гораду ішоў прафесійны злодзей Алік Баран. Яму было каля 40 гадоў, рост сярэдні, твар авальны, крыху мангольскі, вочы трохі раскосыя, карыя, апрануты ў расшпілены на грудзях фрэнч і пляскатую шапку з брылём. На нагах яго былі да ачмурэння бліскучыя, шыкоўна зробленыя хромавыя боты. Баран рабіў уражанне самавітага чалавека, чыста апрануты, добра вымыты і паголены. На левай руцэ яго зіхцеў масіўны пярсцёнак з вялікім рубінам. Позірк быў спакойны, нібы задуменны ці летуценны. Але ягоныя касаватыя вочы бачылі і беспамылкова ацэньвалі ўсё, што дзеялася навокал. Хаваўся ў іх досвед 30 гадоў зладзейскага занятку. Ён быў маўклівы, ураўнаважаны, спакойны, але ў свеце злачынцаў меў вялікую пашану і прызнанне за самавітасць, спрыту у працы і агромністую сілу характару. Баран нават практычна не ўжываў зладзейскага жаргону. Ён меркаваў, што гэта патрэбна толькі шпане, якая больш нічым не можа давесці, што яна блатная. Алік не ішоў на заданне. Ён хацеў пабачыцца з былым супольнікам, Казікам Марацкім, які з нейкіх прычынаў драў драпака з Вільні ў Мінск. І пакуль атабарыўся у скупчыцы крадзенага цыпы, якая жыла на нізкім рынку. Але спаткання не адбылося. У нейкі момант Баран заўважыў багата апранутую пані, якая выходзіла з брамы дому і хавала ў торбачку ключы. Злодзей вакамгненна зрабіў некалькі высноваў. Яна ідзе па набыткі. Кватэра пустая, або, можа, засталіся там дзеці ці сабака. У кватэры, мабыць, водзіцца багацце. Баран правёў пані да канца вуліцы, бо хацеў упэніцца, што яна не вернецца, згадаўшы, што забыла нешта ў кватэры. Да таго ж ён меркаваў выведаць, куды яна пойдзе. І сапраўды, яна пайшла ў бок Траецкага пляцу, дзе ў той дзень ладзіўся кірмаш. Алік хутка вяртаўся. Добра, што сёння ўзяў статкі, думаў ён. Днём, калі толькі не ішоў на заданне, Баран ніколі не насіў зладзейскіх прыладаў. Для гэтага ён быў занадта асцярожны. Раптам яго затрымае, абшукае які гінт. Прылады сёння ён нёс для Казіка. На падворку Баран хутка знайшоў дзверы, замкнёныя вялікім навясным замком з зашчапкай. Уваход быў зручны, нябачны з вокнаў іншых кватэраў. Баран моцна націснуў пальцам на кнопку званка. Пачакаў. Ніхто не адгукнуўся. Баран адымкнуў дзверы шабрам, скруціўшы замок, і ўвайшоў у кватэру. Пакінуўшы ўсюды дзверы адчыненымі, агледзеў пакоі і адчыніў акно ў сад. Зрабіў абыход. Вярнуўся на ганак, замкнуў дзверы адмычкай, а крыху пашкоджаны замок павесіў на скабе. Цяпер звонку кватэры нават гаспадыня не смагла б дамысліцца, што ўнутры працуе злодзей. Алік улез у кватэру праз адкрытае акно і прычыніў яго за сабою. Баран, працуючы нават усляпую, як цяпер, праводзіў крадзяжы дасканала. Ён меркаваў, што лепш адкласці работу на пазней або зусім пакінуць, чым сапсаваць. Абіраць кватэру пачаў са спальні. Там найчасцей хаваюць дарагія рэчы. Перакапаў шуфляды начнога і туалетнага столікаў, потым заняўся камодай. Працаваў спраўна і хутка. Замкнёныя шуфляды ён адчыняў, вымаў адным кароткім рухам шабера. Потым вытрасаў іх з месціва на падлогу каля камоды. Гэтак можна было адразу пабачыць, што там ляжыць. Каштоўныя рэчы Баран клаў у кішэню. Іншыя вартыя ўвагі кідаў на сярэдзіну пакою. Ён пераверыў вопратку ў шафе, зазірнуў пад абразы, там можа быць схованка. Даследаваў вялікі насценны гадзіннік. Той таксама мог служыць тайніком для грошай. Пасля спальні Баран перайшоў у сталовы пакой.
Абшнарыўшы буфет, ён рушыў у кабінет. Там абмацаў пісьмовы стол. Зняў з яго нават верхнія дошкі, зірнуўшы ўнутр зверху, як у латок. Ён шукаў схованкі, уся работа цягнулася не больш за чвэрць гадзіны. Гарцуючы па кватэры, Баран адначасова прыслухоўваўся да таго, што адбываецца на вуліцы. Ён працаваў хутка, але з абсалютнай упэўненасцю ў сабе. Ні один драбок не ўцёк ад ягонай увагі. Баран сабраў здабычу. 2 амаль новыя мужскія гарнітуры, дамскую сукенку, мужчынскае футра, каракулевы жакет, набор сталовага срэбра. Апрача гэтага ў ягоную кішэню адразу перакачывала некалькі залатых манетаў, пярсцёнкі, бранзалет і залаты жаночы гадзіннік на ланцужку. У пэўны момант ён згадаў, што Стас Рамізнік прасіў яго прынесці з работы бялізну для яго жонкі. Таму Алік выбраў некалькі найлепшых камплектаў бялізны. Потым, как выйшаў мага меншы пакунак, ён укруціў рэчы ў прасціну. Перавязаў матуском, зверху абкруціў вялікім аркушам паперы. Пакунак быў не надта вялікі і не выклікаў падазрэнняў. З ім можна было смела выходзіць на вуліцу. Існуюць злодзеі, тарбахваты, якія абы-як выконваюць сваю працу. Халтураць, так гавораць пра іх спрактыкаваныя блатныя. Такі ўрвецца ў кватэру, нахапае абы-якой вопраткі, пакінуўшы каштоўныя рэчы, скруціць іх у вандал-злак і, трысучыся ад страху, шась на вуліцу. Ідзе з майном, а шмоткі яму разлазяцца. Ззаду рукаво бабскай блузкі баўтаецца, спераду звісае шаль, а тут яшчэ якая-небудзь мутачка ці панталоны вывальваюцца на брук. Скандал на всю вуліцу. Як на такога не звярнуць увагі? Проста сам на адпачынак у турму просіцца, шпік такога адразу хапне, альбо які наглядчык. Здаралася, што і звычайныя мінакі такіх затрымлівалі. Захоўваючы поўную асцярожнасць, Баран праверыў, каб на вуліцы ўсё было чыста, і адразу скіраваўся да скупшчыка. Алік збыў усе рэчы, хоць некаторыя з іх і падабаліся яму самому. Асабліва прыйшліся яму да душы мужчынскае футра і адзін з пярсцёнкаў. Аднак ён не спакусіўся, з даўніх часоў меў адно правіла – пасля працы нічога сабе не пакідаць. Лепш купіць у 5 разоў даражэй, але не дарыць нікому левых рэчаў. Выняткам была бялізна без адметных прызнак, калі браў яе для сабе альбо для сваіх, якія яго пра гэта прасілі, як цяпер для Стаса Рамізніка і ягонай жонкі. Той Стась не быў фраерам, ён сам некалі блатаваў. Цяпер не хадзіў на заданне, але злодзеі лічылі яго сваім. Ён часта дапамагаў найлепшым з іх, перавозіў барахло або падказваў месцы магчымай работы. Позным вечарам Баран выйшаў вузкім завулкам ля сінагогі на Лагойскі тракт. Ён рухаўся павольна, стараючыся не збрудзіць новых ботаў. Спыніўся ён каля вялізнай карчмы Шлёмы Гоя, які займаўся непастаяннымі, але даволі папулярнымі сярод старазаконнага насельніцтва фургоннымі перавозамі з Менску ў Лагойск і Барысаў. Стась Рамізнік арандаваў у Шлёмы малую стайню і невялікую кватэру ў глыбіні падворку. Баран пастаяў некаторы час перад брамай, потым зайшоў на двор, які тануў у балоце. Ён паволі пакрочыў наперад, арыентуючыся на святло, якое падала з акна старожкі. Раптам на падворак даляцеў звонкі дзявочы смех. Гукі журчэлі пераліваліся, нібы вада ў ручайку. А крыху пазней раздаўся нервовы жаночы голас. «Перастань урэшце, ведаеш, што я баюся казытання, ой!» І зноўку смех, такі весёлы, такі захапляльны, што чужынцу нават было цяжка паўстрымацца ад усмешкі. Баран прыпыніўся, і смех знік. Толькі чуваць было праз фортку, адчынёную ў акне старожкі, жаночую гамонку. Адзін голас быў ірваны, нібыта ягоная ўладальніца стрымлівалася, каб не зарагатаць. Другі голас быў нізкі і поўніўся раздражэннем. Алік падкраўся да акна, якое напалову было завешанае фіранкай. За ёй на падаконе стаялі вазоны з кветкамі. Алік зазірнуў у глыб пакою. Яго тыльную сцяну засланяла вялікая шырма. Яна мела пунцовы фон, на якім у
У яскравым святле вялікай лампы блішчэлі залатыя матылі. Перад шырмай насупраць люстэрка кветкай расцвітала постаць дзяўчыны. Гэта была маладая, пухляная бландынка. Плечы ў яе былі голыя, а каля яе ступняў клёнчыла іншая жанчына, найшмат старэйшая, імаверна, швачка. Бландзінка прымярала сукенку. Ейная адбітая ў люстэрцы фігура была лёгкай і нерэальнай, быццам не з гэтага свету. Можа, такое ўражанне стварала блакітная сукенка, магчыма, люстэрка або яркае святло лямпы, а можа, кантраст з апранутай ва ўсё цёмнай швачкай. Хто ведае, ці не віной усяму былі лёгкія распушаныя валасы ды голыя плечы. Барану, які заглядзеўся на яе, аж заняло дыханне. Яму здавалася, што дзяўчына плыве ў паветры, блішчыць, як тыя залатыя матылі на шырме, і зараз знікне. Зноў выбухнуў смех, які напоўніў цяплом грудзі Аліка, нібыта сціснуў ягонае сэрца. Неўзабаве раздаўся голас швачкі. «Ну, не круціся, баўкалю! Дык і ты не казычы!» Бландзінка, засланяючы далонню вочы ад святла, павярнулася ўлева і ўправа, назіраючы за сабой люстэрцы. Дзяўчына выстаўляла сцёгны, адсланяла зграбныя лыткі, любуючыся сваім адлюстраваннем. Каб не люстэрка, што стаяла побач, то выглядала б на тое, што яна наўмысна хваліцца сваёй прыгажосцю перад мужчынам за акном. Баран доўга стаяў нерухома, а калі зноў раздаўся смех, уздрыгануўся і адышоў ад акна. Сунуўшы на патыліцу шырокую шапку, ён працягла бяздумна ўсміхаўся. Ён стаяў доўга. Уздыхнуўшы, ён упэўнена рушыў, ужо не зважаючы на гразюку, у дом боку Стася Рамізніка. У сур'ёзнай вучонасці Стася Рамізніка ніхто не сумняваўся. Гэтыя якасці найбольш падабаліся самым важным блатным, а Стася бы з кім зносінаў не падтрымліваў. Стась Рамізнік быў родам з Чанстаховы. Нейкі час ён быў злодзеем, але справа не спорылася. Большасць часу ён сядзеў у турме, а не гуляў на свабодзе. Ён выехаў у Варшаву і там уладкаваўся вартаўніком партіе ў змешанай гімназіі, дзе разам вучыліся хлопцы і дзяўчаты. Дачыняючыся з педагогамі і вучнямі, ён пераняў ад іх мноства слоў, ды ўжо сам стаў гаварыць мудрагеліста і напышліва. А гэта вельмі весяліла начальства і гімназістаў. Ён навучыўся нават чытаць, праблемы меў адно з пісьмом. Стась умеў пісаць толькі лічбы, да і тое толькі арабскія. Праз нейкі час ён выехаў у Вільню. Там ён зноў заняўся крадзяжамі, але неўзабаве трапіў у Астрог. Там пазнаёміўся з Алікам Баранам, вядомым у Вільні злодзеем-медзвяжатнікам. Выйшаўшы на свабоду, Стась пакінуў Вільню і выехаў у Менск. Вядома, ён блатаваў далей, але толькі з хвацкімі хлопцамі. Часам ён перавозіў крадзенае, у надзвычайных сітуацыях даваў прытулак багацейшым хлопцам. Іншым разам мог і падказаць заданне, бо меў зладзейскае вока, а займаешся цяпер перавозамі, шмат кантактаваў з людзьмі і заўважаў разнастайныя рэчы. Баран застаў сябраў дома. «Што добрага чуваць?» – спытаў Стась. «Пазімак ужо так», – заўважыў Баран і махнуў рукою, нібы указваючы кірунак адыходу зімы. Стась кіўнуў і глуха кашлянуў. Пасля доўга варушыў сківіцамі і губамі, нібы расмакоўваючы сліну ў роце. Нарэшце адкрыў рот. Але гаварыць пачаў не адразу, нібы чакаючы, што словы, якія застрялі недзе ў глыбіні чэрава, падыдуць крыху бліжэй. Тады захрыпеў глуха і таямніча. «Ужо прабілася надвор'е, прайшла ледзяная хваля, цяпер пойдзе плынь афрыканскага паветра», – абвясціў Стас сур'ёзна і ўрачыста. Баран невялікай мяцёлкай ачысціў боты ад гразі, потым навёў глянец аксамітнай хусцінкай, якую заўсёды навёў у кішэні. Клопат пра абутак быў ягонай маніяй. Можа, ён атрымаў гэта ў спадчыну па маці, якая большую частку свайго кароткага жыцця правяла, глянцуючы чужыя чаравікі. Пасля гэтага расшпіліў фрэнч, дастаў вялікі пакунак бялізны. Кінуў на ложак.
Стась і ягоная жонка Бронька, нізенькая, шчуплая, схуднелая жанчына, сталі перабіраць бялізну. Яна была новая, пашытая з добрага матэрыялу. «Колькі табе заплаціць?» – спытаў Стась. «Нічога». «Гэта троху не таго», – сказаў Стась. «Хіба вып'ем?» «Выпіць можна». «Бронька, зганяй па гамізу», – загадаў Стась жонцы. Калі кабета пакінула жытло, Стась, хаваючы бялізну ў куфар, сказаў: «Заўтра скажу Бронцы, каб павыпорвала гэтыя патэнты». Меў на ўвазе вышытыя на бялізне манаграмы. «У жыцці ўсё можа здарыцца». «Правільна кажаш», – пацвердзіў Баран. Калі вярнулася Бронька, прыяцелі ўселіся пры стале. Пілі яны памалу, закусваючы кілбасой і агуркамі, а жанчына, таксама прыкінуўшыся засаромленай, усё ж выпіла пару чарак. Стась зноўку закашляўся. Калі прыступ скончыўся, ён доўга перажоў макроту і цяжка дыхаў. «Душыць мяне гэтая халера, дыхавіца. Гэта тое самае, што і раматус, толькі раматус, то ён, падла, па костках лазіць, а гэтая навала болей на сэрца напірае». Праз нейкі час Баран, які заставаўся цвярозым, пастанавіў, што надышоў адпаведны момант, і запытаў Стася, які ўжо добра падпіў: «Хто тут у вас жыве насупраць? Што за яны?» Гэтае пытанне ўжо даўно грэлася ў яго на языку, але чаму так доўга не наважаўся яго задаць, навошта так дыпламатычна падходзіў здалёк, ён і сам не ведаў. «Насупраць?» – перапытаў Стась. «Насупраць жыве наглядчык. Пільнуе, падлу, ў шлём і гоя, сочыць за парадкам на падворку, ну і агулам, значыцца, ўсю стайню даглядае. Зайцам ён завецца, бо яму па танцах усе рабранцы гіркаю верхнюю губу разарвалі. Ды на агул морда ў яго антысеміцкая». «А што там за шмары?» «Што за шмары?» «Звычайныя шмары, сёстры ягоныя, значыцца. Адну, напрыклад, Куртатай клічуць, бо ў яе ногі, як у цябе рукі, кароткія і крывыя. І яна таксама працуе ў шлёме, даглядае кароў. А другая, старэйшая, цыбатая такая, дык тая швачка, бялізну і таму падобныя кальсоны вырабляе мануфактурным спосабам». Стась зноў закашляўся, а ў якасці лекаў спажыў значную колькасць гарэлкі. З ягонага аповеду Баран зразумеў, што тая дзяўчына, якую ён меў на ўвазе, не жыве ў наглядчыка. Калі рамізнік перастаў кашляць, Баран запытаў яго: «А прыходзіць сюды такая бландзінка, маруха ціп-топ, і са стану, з твару нішто сабе?» Стась задумаўся. «Дык гэта хіба Паўця, такая шчакастая і на мордачцы троху каракулевая, дробны такі каракуль». Ён паварушыў пальцамі каля лба, шчок і носа, назваўшы гэтак сляды ад воспы. «Бадай яна, такая попельная бландзінка, сукенку ў швачкі мерала». «Яна і ёсць, Паўлінка», – сказаў Стась, свае словы пацверджыўшы ударам кулака ў калена, якое пры гэтым падскочыла ўгору. «Гэта нібыта іх нейкая сваячка, племянніца, дачка Нюры. А Нюра іх антычная, пэўна хацеў сказаць аўтэнтычная, сястра гэнага ўладзя Зайца, ну і Куртатай. Балі на іх яшчэ гавораць. Паўця тут часта гойсае. То майткі, то райтузы. Вядома, ёсць свая швачка. А дзеўка да ўбораў першая. А яна яшчэ не таго?» Баран не закончыў думкі, але Стась яго зразумеў. «Не, яшчэ не замужняя. Матрыямальна вольная. Паненка кроў з малаком. Як гэта гаворыцца па-габрэйску? Пераходжаная, але гід». Баран раней, чым звычайна, развітаўся са Стасем. Ён меў надзею, што яшчэ раз пабачыў праз акно Паўлінку, але дома ў наглядчыку было ўжо цёмна. Пэўна, пайшла да хаты. Алік выйшаў на вуліцу.
У ягонай галаве шумела ад выпітай гарэлкі, і адначасна ўнутры пасялілася некая дзіўная трывога і сум. Ён ішоў за вачыма, не ведаючы напрамку, не зважаючы ні дарогі, ні мінакоў, без канкрэтнай думкі ў галаве, без мэты. А наўкол абуджалася жыццё. У раўчуках струмяніліся цэлыя ручаі вады. З дахаў спаўзлі цяжкія гурбы снегу. Вясна была ў разгары. П'яная зямля ўтрапнёна дыхала, а паветра дурманіла, як віно. Баран позна вярнуўся да хаты. Кацярына Сперда, уладальніца 2 дамкоў, з кожным якіх было па 2 кватэры, доўга чакала яго, прыгатаваўшы вячэру. Можа, яго павязалі, думала яна з неспакоем і пільна прыслухоўвалася да крокаў мінакоў, якія зрэдку брылі бондарскім завулкам. Кацярыне было каля 50 гадоў, але яна была здаровая, моцная і добра выглядала. Кабеціна часта мяняла палюбоўнікаў, пераважна блатных. І сама не трымала на іх зла, калі яны яе кідалі. З бараном яна жыла другі месяц. Злодзей пасяліўся ў яе амаль адразу, як толькі з'явіўся ў горадзе. Абое былі сабою задаволеныя. Баран меў тут спакой і бяспеку, якія рэдка бываюць у зладзейскіх лагавішчах. А Кацярына мела ў якасці каханка аўтарытэтнага злодзея, які быў ахайны, добра апранаўся, ніколі не лаяўся і заўсёды быў на дзіва сур'ёзны. «Граф, ды й годзе», — думала пра яго Сперда. Калі баран нарэшце вярнуўся дадому, Кацярына прапанавала яму падсілкавацца. Ён адмовіўся, выпіў толькі шклянку малака і адразу ж пайшоў спаць. Лежачы ў ложку, ён запаліў цыгарэту. Кацярына замкнула дзверы на замок і пачала распранацца. Седзячы на ложку, яна доўга здымала панчохі, выстаўшы мажныя белыя калені, выпрабаваны ўзбуджальны сродак, але баран зусім не звяртаў на яе ўвагі. «Вясна адчуваецца», — далікатна зачапіла яго Кася, спускаючы левую нагу з ложка і ссоўваючы панчоху з правага калена. «Угу», — буркнуў адказ баран, гледзячы некуды ў столь. Кася ўздыхнула. «Можа, стомлены?» Потым яна задзьмула агонь у лямпе і палезла спаць на прыпечак. Кабеціна любіла цяпло, а печка была так добра напаленая, што шкода было не скарыстацца. Баран паліў цыгарэты і доўга варочаўся з боку на бок. Увесь час перад яго вачыма стаяла дзяўчына, якая нібыта выплыла са святла ў кватэры вартаўніка Уладзя Зайца. Яна была неверагодна прыгожай, так соладка ўсміхалася. Так цудоўна свяціліся ейныя вочы, а твар быў такі мілы ды румяны. Такія вабныя былі ейныя плечы, ногі, шыя, такая зграбная фігура, такія пышныя да густыя валасы, а яе срэбны смех змушаў ягонае сэрца біцца мацней і прыганяў да твару хвалю крыві. «Пава, Паўка, Паўлінка», — прашептаў баран у цемры і усміхнуўся, а пасля зноў запаліў цыгарэту. Гэта быў дзіўны стан. Дагэтуль невядомы Аліку, салодкі і трывожны. А можа, гэта ўсё ўчыніла вясна. Чароўная, магутная, шалёная пара года, якая не глядзіць, ці гэта сэрца князя, ці злодзейцы, ці звычайнага чалавека. Для яе існуюць толькі людзі, яны падначальваюцца аднолькавым законам прыроды. І ўсе аднолькава слабыя ў параўнанні з ёю. Таму яна любіць сваволіць з людзьмі, бо яна заўжды маладая, прагне весяліцца ды забаўляцца.